мужа. В родделе заберете. Отпустите моего мужа. В родделе заберете, вам сказали. В родделе заберу. Да что вы его взяли? За то, что мы шли домой? Какого? Пойдем? Проблем. Компанию создали. Начальник мужа, телефон выключается, является задержанным. Что вы делаете? Я не понимаю. Что вы делаете? Задерживают. Задерживают ребят, которые глухонемые. Да, глухонемые, это глухонемые. Боже мой, козлы какие. Мы не должны допустить, чтобы разного рода шайки и банды уголовников бродили по стране с засушенными рукавами, а люди, не дай бог, подумают, что гестапо вернулось. Это моя работа! Отпустите! Это моя работа! Это моя работа! Я вам говорю, это моя работа! Это моя работа! Так, не трогайте, не трогайте. Не трогайте. Я сказал! Не трогайте камеру! Не трогайте камеру! Не трогайте камеру! Дайте твою аккуратно! Что получилось? Не трогайте камеру! Да что ты происходит? Да нет, я свою забрал! Ну не ломайте руки! Одели наручники, я думаю, вопросы какие? Еще раз говорю, что за вопрос? Ну дайте соберу камеру там, ну елки-палки! Здоровья! Здоровья! Василий Полинский! Ладно, на это на выключи. Хватаю, повыгоняю завтра. Стаялі ў ланцугу салідарнасці, вярталіся з працы, хтосьці выгульваў сабаку, а хтосьці ехаў на ровары. Што аб'ядноўвае ўсіх гэтых людзей, бо ўсіх іх затрымлівалі без прадстаўленняў, зацягвалі ў аўтазакі, а цяпер судзяць. Вітаю гаспадарства, Сергей Пацасонны, гэта Белсадзум. У нас на відэасувязі жыхар сталіцы, які таксама трапіў, як кажуць, пад раздачу, быў затрыманы, быў у цэнтральным РУ сталіцы. Ярослаў Баншчыкаў, добрый дзень. Здравствуйте. Спадару Ярослаў, затрымлівалі без разбору, якім чынам атрымалася, што вас таксама? Вы знаете, я поднялся с подземного перехода, прошел мимо Макдональдса, и один из тихарей начал всем тыкать в лицо камерой. Ну, я достал свой телефон и начал снимать его тоже. И через несколько буквально секунд, мгновений, сзади со спины, точнее, они шли спереди, но обошли меня сзади, взяли под руки и начали задерживать. Люди в масках, не представляясь, непонятно кто. Задержать они меня вдвоем не смогли. И после этого из микроавтобуса вылетел ОМОН, и тогда они уже меня занесли в микроавтобус. Гэта першы досвед затрымання і першы досвед, калі вы сутыкнуліся з беларускімі праваахоўнікамі? Да. До этого меня никогда не задерживали.
То бок атрымліваецца, што чалавек выходзе сабе ў Макдональдс, выходзе ў Менску на вуліцу і можа не вярнуцца дадому. Затрымалі нават з таго, што вы распавядалі журналістам, свайго правакатара, які дзейнічаў у натоўпе. Як гэта адбылося? Я был в микроавтобусе первым. После этого задержали еще одного парня, такого же обычного, как и я, то есть ничего серьезного он не делал против закона. И третьим в бус забросили еще одного молодого достаточно парня, лет 25-27 максимум. Достаточно жестко его запихнули. Как только он попал в автобус, сразу же начал говорить: я свой, пацаны, подождите. Достал корочку, предъявил удостоверение человека из органов. Они сразу успокоились, и они там немножко поболтали, перекинулись словами, куда что едут, везут. Они сказали, что не могут его высадить до того момента, до РУВД, потому что люди увидят, и это будет неправильно. Усе бачаць на відэо, як адбываюцца гэтыя затрыманні. Дастаткова жорстка. Ці у вашым выпадку таксама гэтая фізічная сіла, гвалт быў прыменены, ці вы пацярпелі? Я потерпел не физически, а материально. При задержании моей AirPods, один мой наушник был утерян, и вернуть я его уже никак не смог. Я указывал это при обыске, то, что у меня только один наушник, при административном протоколе также указывал. То есть они меня тянули, но они взяли меня под руки, то есть достаточно, не было такого, чтобы меня сильно били. То есть когда прилетел ОМОН, они меня подняли, и когда ты не можешь сопротивляться, тебя держат за руки и просто вносят. А в бусе, вы знаете, в бусе происходит такой интересный момент. ОМОНовцы сразу говорят: тише, тише, ребята, все нормально, все нормально. И становятся как будто обычными людьми, и как будто мы вместе в маршрутке едем. Але гэтая маршрутка давезла вас, так званая маршрутка, да цэнтральнага РУСу, дзе ўжо ўсё не было так цудоўна. Да. Хотел еще момент такой уточнить для тех людей, кого будут задерживать, что ОМОНовцы будут вам говорить: нельзя пользоваться телефоном, через 20 минут вас отпустят. Это так, все ерунда. Но на самом деле обязательно нужно сообщить родственникам, потому что никто вас не отпустит. Нет, эти ОМОНовцы действительно вас отпустят через 20 минут, но в РУВД. А в РУВД вас заберут уже новые, и никто вам не даст сообщить своим родственникам, где вы и что вы. То есть я для своих родственников пропал и не смог им сообщить. Вот. А в РУВД сразу выводят, ставят к стенке. То есть вдоль стены стояло там, на мой взгляд, от 40 до 50 человек. И девушки там стояли точно так же много-много часов. То есть я простоял 7 часов, нас только выводили сначала на обыски, после на составление протокола. Выпусцілі вас каля 4 гадзіны раніцы, то бок ва ўсёй гэтай, як вы кажаце, нібыта нармальнасці ёсць абсалютна ненармальнасць, бо людзі стаялі 7 гадзінаў пад сцяной, так, па сутнасці. Былі в обшукі, таксама была досыць непрыемная сітуацыя з чырвона-белым сцягам у аднаго з затрыманых, так? Вы распавядалі, як гэта яшчэ было, можа, пару словаў? Это было в самом начале. Нас привезли, выстроили всех лицом к стене, и через буквально там минут 10-15 из здания, там, где нас опрашивали и все дела происходили, вышли ребята, по-моему, 3 достаточно молодых ребят, и за ними шел ОМОНовец, он держал красно-белый стяг и какой-то плакат, то есть достаточно длинный, какой-то транспарант. Их поставили рядом с нами к стенке, кинули на пол этот транспарант и стяг, ногами развернули сначала транспарант и фотографировали его, после чего ногами развернули червоно-белый стяг и фотографировали, и его потоптали.
Так выглядаюць гэтак званыя праваахоўнікі, і я так разумею, што вас чакае суд таксама. Будзем, безумоўна, сачыць за гэтым. Лік пацярпелых ад такіх праваахоўнікаў па ўсёй краіне ідзе ўжо не на дзясяткі, а на сотні, і сёння адбываліся шэраг судоў. Просто стояли, отдыхали возле площади. Подъехали, забрали супругу. Сейчас супруга сидит, никто не говорит, где она, что. У жонки несовершеннолетняя дочка. По Конституции ее должны сразу были отпустить. Мы звонили, никто ничего нам не пояснил. Судят мужа. Мы выехали вечером где-то около 9 часов в Белагропромбанк, положить деньги на телефон, затем поехали в магазин. Ехали через почту, получается, нашу. Муж остановился поговорить со знакомым. Я стояла возле Дома культуры. Буквально прошло 5 минут, и подъехала машина полицейская. Стали выходить милиционеры и начали забирать. ОМОНовцы говорят дикую чушь. Это, во-первых, не они задерживали, говорят ложь. Они приезжают в суд, ознакомливаются прямо же на месте с делами, которые в первый раз в жизни видят. Пераносімся ў Маладэчна. З намі на сувязі наша журналістка Наста Каханович. Вітаю. Наста, вядома, што супраць хлопца, які быў вось у гэтай акцыі, якую бачылі беларусы многія, узбуджаная крымінальная справа за адбіццё ад міліцыянтаў чалавека. Цяпер будзе адказваць за сутычку з міліцыяй. Якія яшчэ падрабязнасці? Так, добрый дзень. Сапраўды, супраць аднаго з удзельнікаў узбуджана крымінальная справа. Я нагадаю, гаворка вядзецца пра той інцыдэнт у Маладзечна ў пятніцу, калі людзі спрабавалі адбіць у АМАПа і міліцыянта чалавека. Аднаго з людзей все-таки затрымалі, затаўкалі ў бус, і яшчэ дваіх затрымалі на наступны дзень. Супраць аднаго з іх, Паўла Пяскова, сёння ўзбудзілі крымінальную справу па другой частцы артыкула 363, артыкул пра супраціў супрацоўнікам міліцыі з ужываннем гвалту або пагрозай яго ўжыць. Санкцыя артыкулу прадугледжвае да 5 год пазбаўлення волі або абмежавання волі. Мы таксама, са словаў відавочцаў і мясцовых людзей, гэта былі міліцыянты і амапаўцы не мясцовыя, а абласныя. І таксама, напэўна, гледачы бачылі гэты скрыншот з відэа, дзе міліцыянт дастаў зброю, і супрацоўніца прэсавай службы Міністэрства ўнутраных справаў таксама гэта пацвердзіла. Але відавочцы, з тымі, з якімі я размаўляла, яны кажуць, што нават не заўважылі гэтага, і калі бы не гэта відэа і не скриншот, яны бы нават не ведалі, што такое падчас гэтага інцыдэнту адбылося. І таксама прывяду цытаты людзей, відавочцаў. Яны таксама кажуць пра тое, што гвалту супраць амапаўцаў не было. Людзі спрабавалі адцягнуць чалавека, а яны не нападалі на міліцыянтаў. Дзякую, Наста, за гэтыя падрабязнасці. Наста Каханович з Маладэчна. Толькі дадам, што сапраўды спадарыня Чамаданова з МУС казала пра тое, што нібыта выпадкова гэты пісталет выслізнуў, і праваахоўнік спрабаваў яго толькі пакласці назад, але атрымліваецца, што калі людзі адбіваюць у людзей, нават калі гэта праваахоўнікі, не прадстаўляючыся, адбіваюць сваіх паплечнікаў, то гэта злачынства, а калі вось гэтыя міліцыянты накідваюцца на людзей, то гэта нібыта нармальна. А ўжо цяпер беларусы замежжа, салідарнасць пад беларускімі амбасадамі ў розных краінах, і ў Варшаве больш за
Гэта улада лыжэ, садзіць людзей у турмы ні за што. Ну і мы не можам цярпець такого. І паглядзіце, колькі людзей, гэта ўсе людзі, якія выехалі, таму што альбо няма працы, альбо проста немагчыма жыць у такім клімаце ментальным і палітычным. Вся страна не согласна с тем, что происходит. Только один человек не может этого понять. Раптам таксама пачалі гучаць пакаянні былых альбо нават цяперашніх супрацоўнікаў белтэлерадыёкампаніі. Пачаў усё Артеміс Ахпаш з ОНТ, потым Наталья Копацева, Тацяна Курбат, ну і вось Надзея Бука, былая журналістка СТБ, з намі на сувязі. Вітаю. Вітаю вас. Спадарыня Надзея, чаму вырашылі таксама выказацца ці, можа, пакаяцца перад гледачамі? Уся справа ў тым, што калі вось пачалася гэта хваля, я адчула тое, што я проста не магу ўжо маўчаць, не магу заставацца так моўчкі недзе ў старонцы. І вся справа ў тым, што я працавала на тэлебачанні 10 год, і 5 з іх гэта на тэлеканале СТБ у навінах. І гэты вопыт, ён быў такі для мяне, шчыра кажучы, не зусім добры. Гэта я кажу зараз не пра тое, што там я знайшла сяброў, а пра тое, што там мне прыходзілася чуць і пра тое, што прыходзілася выконваць насуперак свайму сумленню. Шмат вашых калегаў працуюць, ім гэта не перашкаджае. Як гэта выглядае ўнутры вось гэтая сітуацыя? Ці гэтыя людзі перакананыя ў добрым шляху нашай дзяржавы, ці ўсё ж такі гэта проста грошы? Не, ведаеце што, тут розныя людзі і па-рознаму думаюць. Калі я працавала на СТБ, то я бачыла і ў размовах чула, я ж таксама з імі размаўляла з журналістамі, адны сапраўды веруць у тое, што лепшага жыцця ўжо не будзе, і што любыя змены, перамены, яны ведуць толькі да горшага становішча ў краіне, і што любыя перамены гэта ні да чаго добрага не прывядзе. Яны насамрэч так думаюць, а па-другому думаць ўжо не могуць, не ўмеюць. Я не ведаю, чаму гэта як такое, ведаеце, як некае такое зомбіраванне. Я не ведаю, як гэта можна. Вось ім даюць тэму, напрыклад, там рэдактор кажа, вось ты павінен сказаць тое, тое, тое. А журналіст адразу згаджаецца, я аднойчы спыталася, дык што ты, сапраўды ў гэта верыш? Он кажа, так, а што, гэта не так? Гэта вось, я не ведаю, як гэта, можна так яшчэ зразумець. Здаецца, дарослыя, разумныя людзі, у ўсіх ёсць вышэйшая адукацыя, але ёсць і такія, якія трымаюцца за грошы і за кватэры, таму што на тэлеканалах даюцца там кватэры, не задарма, канешне, але там кааператывы будуюць, але такіх няшмат. Асноўная прычына гэта тое, што яны сапраўды вераць у тое, што зараз самы лепшы час, такая стабільная Беларусь, дзе можна так добра жыць. Як быццам яны, у них такі, іх можна яшчэ, ведаеце, з чым параўнаць? Вось калі конь, яго шоры на вачах, ён глядзіць толькі наперад, і на правы бок, на левы паглядзець яму нельга, і ён нічога вакол не бачыць. Я вось так параўнала. Што б вы сказалі сёння наўпрост сваім калегам, бо вы пра тэлебачанне дзяржаўнае выказаліся так, што гэта чорная пляма, якую хочацца змыць. А што з калегамі? З калегамі я бы сказала ім тое, чтоб яны добра падумалі аб тым, што чакае ў іх у будучым, у бліжэйшыя яшчэ 5 год. Таму што ўсё тое, што яны кажуць, тое, што яны начытваюць свае ж тэксты, гэта не ёсць праўда, яны гэта должны сабе ўжо уцяміць. Гэта не той шлях, па якому мы павінны ісці. І хай яны лепш задумаюцца над тым, якая будучыня нас чакае, калі тое, што яны кажуць, а яны шмат хто з іх ведае, што яны кажуць няпраўду, жыць у ілжы, жыць у той краіне, дзе няма праўды, дзе з кожным днём усё менш даецца свабоды, людзей проста сцягваюць у аўтазакі і саджаюць ні за што, ці ў такой краіне яны хочуць жыць.
ці ў такой краіне яны хочуць, каб жылі іх дзеці, таму што у вас таксама ёсць дзеці. Што вы мне раскажаце потым, што вы працавалі на рэжым, што вы хлусілі, якая прычына з гэтай хлусні, што такое, што трымае вас на гэтым канале? Можа, будзе проста для сябе прасцей прызнацца ж сабе ўжо ў тым, што досыць, і просто устаць і падаць заяву на звальненне. Я ведаю, што гэта цяжка, што ў вас сем'і, але, магчыма, потым вы будзеце ўспамінаць гэты час і разумець, што вы зрабілі правільны крок наперад да свабоднай Беларусі. Дзякуй тым, хто можа гэта зробіць. Я вельмі спадзяюся на гэта. Дзякуй вам за гэтыя словы і магу ад сябе толькі сказаць, што лепш позна, чым ніколі. Былая журналістка СТБ Надзея Бука, а таксама ўжо цяпер спартоўцы, якія падзяліліся і шэраг вельмі ганарова выказваюцца аб сітуацыі ў нашай краіне. Я за сумленныя выбары. Вярніце нам гэтую магчымасць. Аднойчы я брала ўдзел у алімпійскіх гульнях, у якіх ад справядлівага судзейства была адна назва. Цяпер я назіраю ў маёй краіне выбары, якія язык не паварочваецца назваць сумленнымі і справядлівымі. У гэтым свеце ўвогуле такія рэчы маюць права на існаванне. Ці гэта пусты гук? Ванітуе ўжо, калі шчыра. Гульня без правілаў. Кандыдатаў садзяць за краты, людзям затыкаюць раты. Гэта не Беларусь будучыні. Александр Рыгорович, вы не мой прэзідэнт. З намі на сувязі юрыст праваабарончы цэнтр «Вясна» Валентин Стефанович. Добрый дзень. Добрый дзень. Спадару Валентин, агульная ацэнка сітуацыі праваабарончая якая сёння? Выбарчая кампанія адбываецца на фоне неспынных рэпрэсій і, безумоўна, гэтая сітуацыя, яна ніяк не спалучаецца са стандартамі правядзення свабодных дэмакратычных выбараў. Якія агульныя вашыя рады тым, каго затрымліваюць? Ну, в нашай сітуацыі даваць парады нейкія складана, таму што вы ведаеце, што ў нашай краіне прававыя механізмы, калі працуюць, то вельмі, так скажем, выбарачна. Таму, в прынцыпе, парады такія, што калі людзі трапляюць ужо ў суд, яны маюць права на дапамогу адваката, прычым яны павінны заявіць хадайніцтва в судзе, і ім павінны быць прадастаўлены час на заключэнне адпаведнай дамовы. Ну і калі яны лічаць, што яны не вінаваты, то спрабаваць даводзіць гэтае да судоў, хаця мы все выдатна разумеем, што калі у нас включаецца так званы канвеер, то суды асабліва не зважаюць на то, хто што там гаворыць і выносіць абвінаваўчыя пастановы. А тое, што людзі пачалі адбіваць сваіх людзей, тых, каго затрымліваюць у міліцыянтаў, гэта небяспечна? Гэта ускладніць іх правовы статус і проста ставіць іх пад пагрозы крымінальнага пераследу. Тое, што адбывалася ў Маладзечне, гэта тое, перад чым міліцыя не спыніцца. І тут трэба быць вельмі асцярожнымі. Ну, безумоўна, таму што міліцыя, як вы ведаеце, яна можа выкарыстоўваць спецсродкі і фізічную сілу. І адна справа, калі яны гэта спрабуюць зрабіць супраць мірных дэманстрантаў, а калі яны сутыкаюцца з аказаннем фізічнага супраціву, то яны вельмі верагодна гэта будуць рабіць. Хаця, канешне, з кожным канкрэтным выпадкам трэба абавязкова разбірацца асобна, таму што калі людзі абаранялі сабе ад відавочна непрапарцыйнага ўжывання гвалту, дачыненні да іх ці дачыненні да іншых, то, канешне, такім выпадку мы можам казаць, што пераслед такіх людзей неправамерны. Паўтаруся, трэба быць вельмі асцярожным, таму што людзі такім чынам могуць проста зрабіць горш сабе і патрапіць пад крымінальны пераслед. Включна там па гэтых артыкулах адказнасць можа быць да 5 гадоў на пазволення волі. Дзякуй вам за гэты каментар, Валентин Стефанович, юрыст праваабарончы цэнтр «Вясна». Гэта быў Белсадзум. Для вас працаваў Сергей Пацасонны. Добрага вечара. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. До сустрэчы.